Тым часам з'явілася таксама ад калегаў вось тут дапамога. Яны дапамаглі ідэнтыфікаваць гэтую бронемашыну, якую мы бачылі на кадрах. І гэта аказалася, што таксама распрацоўка беларускага завода МАЗ. На шасі яна выканана, вось МАЗ 63 1708. Важыць яна 19, амаль 20 тоннаў, паглядзіце, 19,8. І што самае цікавае, што гэта не баявая машына, то бок не для войска, гэта машына, створаная для спецпадраздзяленняў унутраных войскаў, чые праціўнікі, улічныя дэманстранты і злачынцы не маюць сур'ёзнага ўзбраення, такое як, напрыклад, РПГ, і вось яна спецыяльна для іх створана ў Беларусі. Як бачыце, ствараюцца у нас спецыяльныя аўтамабілі. Нават бронеаўтамабілі. Так, бронеаўтамабілі для падаўлення пратэстаў. Вось на што працуе беларуская прамысловасць, можна пабачыць, на што ідуць падаткі беларусаў. Ну і у Менску ўсё ж такі карыстальнікі А1 паведамілі пра знікнення сувязі. Цяпер ужо як бы афіцыйна з'явілася такая інфармацыя: адключаны мабільны інтэрнэт і GSM-сетка. Вось так, поўнасцю вырубілі сувязь, так што ні да кога не дазваніцца, нічога не даведацца немагчыма, заглушылі абсалютна. Пратэсты здуліся, нікога не баімся, каго баяцца, кучкі гэтых людзей. Бачым, што ўсе гэтыя заявы рэжыму абсалютна пустыя. У чарговы раз спрабуюць падмануць людзей, кажуць адно, а насамрэч робяць іншае. Ну што ж, абмяркуем, дарэчы, гэта ўсё з спадаровым Сергеем Навумчыкам. Гэта намеснік старшыні рады БНР, палітык і публіцыст. Вітаю вас, спадар Сергей, і са святам. Добрый день, с Днем воли. Минулым, ну, але не грех, так сказать, павіншаваць з мінулым святам. Ну, паколькі яго так адзначэнне менавіта вулічнае перанеслі не на сёння, то дазваляем сабе яшчэ раз адзін аднаго з ім віншаваць. Спадар Сергей, вось давайте адразу па бягучым. Тое, што адбываецца зараз у Менску, мы бачым, ну, проста нейкая, як быццам, да вайны рыхтуюцца ўлады. Увесь горад адчэплены тэхнікай, вырубілі нават GSM-сувязь, сотавыя тэлефоны, мабільнікі не працуюць, чаго не здаралася летам 2020 года, не ўвосень. То бок ажно на такія крокі ўлада не ішла тады. Пра што гэта сведчыць усё? Пра страх. Гэта сведчыць пра страх. Вось некалькі хвілін таму вы паказалі гэтую бронемашыну, якая зробленая ў Беларусі для барацьбы з народам. Яна, конечно, не для внутренних войскаў, яна не для барацьбы гэтых войскаў, там ці міліцыі са злачынцамі. Са злачынцамі змагаюцца, я маю на увазе, з нейкімі крымінальнікамі, злодзеямі там. З імі змагаюцца зусім іншымі метадамі, там дастаткова, ну, пісталета ці аўтамата, скажем, калі это нейкая група. А гэта машына барацьбы з народам. Вот ведаеце, вот калі я кажу, што барацьбы з народам, я спецыяльна не ўжываю слова з пратэстоўцамі ці там з актывістамі. Бо калі паглядзець на характар дзейнасці Лукашэнкі з самага першага дня, з 94-го года, дык гэта было такое змаганне з асобнымі групамі. Ён, скажем, змагаўся там з дэпутацкай апазіцыі БНФ, актывістамі фронта, з нацыянальнай інтэлігенцыі, Васіля Быкова выціснуў эміграцыю. Але вось цяпер ідуць рэпрэсіі супраць усяго народа, з усімі, хто хоць нечым не згодны з уладай. І гэтыя рэпрэсіі, ну, проста набылі нейкі такі характар абсалютнага абсурду. Там Аруэл з яго 84-м годам раманам проста ўжо абсалютна, ну, дзіцячая нейкая казка, застаўся ззаду. Але вот і што важна, што колькасць тых, хто падтрымлівае зараз нацыянальныя дэмакратычныя каштоўнасці, гэта ў дзесяткі разоў болей. Паглядзіце, што было вот пазаўчора ў дзень волі і пазапазаўчора ўвечары перад днём волі. Гэтыя феерверкі, якія бываюць, ну, хіба што, ну, конечно, на Новы год у Менску, у іншых гарадах былі, ці людзі ехалі па праспекту, аўтамабілісты сігналілі. Вот я абсалютна перакананы, што палова тых, хто сігналіў, яны яшчэ, прычым у іх забралі за гэта правы ў выніку, пазбавілі правоў. Дык вось палова з іх проста яшчэ год таму не ведалі, што это такое дзень волі, ну, ва ўсялякім разе нейкае неўцямнае мелі значэнне. І
улады Лукашенко, ягоны гэта апарат сілавых структур, яны цудоўна разумеюць, што гэта адбываецца, што гэта проста пашыраецца і чым гэта ім, я маю на ўвазе уладам, пагражае. Таму вось такія бронемашыны, ввогуле, як падумаеш, вот недзе там у Амерыцы Маск рыхтуе запускаць касмічныя караблі на Марс і ўжо літаральна ў штатным звычайным парадку адпраўляць турыстаў у космас. А ў Беларусі вырабляюць бронемашыны для знішчэння людзей. Вось да чаго дайшла наша краіна. Я маю на ўвазе, да чаго давялі яе улады, рэжым за гэтыя 27 гадоў. Ой, гэта вельмі ўсё сумна, тое, што адбываецца, але, канешне, сам факт таго, што ўлады баяцца, гэта таксама моцны знак нават тым, хто падтрымлівае так званым ябацькам, яны могуць пабачыць гэта ўсё. Я думаю, што яны таксама разумеюць, што робіцца, гэта яны адчуюць, што адключаецца мабільная сувязь і могуць зразумець і адчуць, колькі гэтых людзей, наколькі вялікі гэты страх. Давайте, можа, тады больш пра сённяшняе свята. Ўсё ж такі вы чалавек, які на пачатку 90-х былі знакавым палітыкам у Беларусі, былі датычным да таго, што адбывалася ў нашай краіне. Вось што для вас свята Дзень волі і як ён на пачатку 90-х успрымаўся і як адбывалася трансфармацыя яго ўспрыняцця вось ажно да сённяшняга дня? Можаце вось такі кароткі экскурс для нашых гледачоў, магчыма, якія нарадзіліся нават пазней за 90-е, не ведаюць нават, што тады было? Ну, ведаеце, як усякі ввогуле савецкі школьнік, що дзяцінства прыпала, скажем, на 70-е гады, я вот, скажем, нават скончыўшы дзяржаўны універсітэт беларускі, БДУ, факультэт журналістыкі, адслужыўшы войску, ну, мае веды пра БНР можна было умясціць, ну, скажем, у 2 радкі, ці ў 3 радкі, ад сілы. І тое толькі таму, што там побач з намі вучыліся тыя, хто пра гэта ведаў больш. А, скажем, ужо ў 88-м годзе на дзяды, вот на тым мітынгу знакамітым каля Курапатаў быў узняты першы раз бел-чырвона-белы сцяг, потым 25 сакавіка 89-го года Алесь Пушкін выйшаў да тэатральна-мастацкага інстытута, да ён так называўся, з пікетам у Дзень волі. Вот там, конечно, прапаганда спрацавала афіцыйная вельмі так, ну, як звычайна, як і сёння, між іншым, з ёй бывае, абсолютно не на сваю карысць, тады она была камуністычнай. Яны гэтага Алеся Пушкіна заклеймілі ганьбай, напісаўшы, што вот это БНР, буржуазна-дэмакратычная рэспубліка, што вот тое-тое. І гэтыя артыкулы, якія напісала Белта, прайшлі, ну, іх абавязаны былі надрукаваць все беларускія газеты. І просто калі да гэтага людзі мелі такое ж уяўленне пра БНР, як, скажем, я за 3 гады да гэтага, то тут ужо сталі все ведаць. Ну, а калі ўжо Беларускі народны фронт разгарнуў сваю дзейнасць, калі была абвешчана незалежнасць у жніўні 91-го года, тады, конечно, вот святкаванне БНР гэта было сапраўды святам. Гэта было свята. Мы, Народны фронт, праводзілі мітынг, як правіла, гэта было ў скверы Янкі Купалы, ці каля опернага тэатру. Вельмі запомніўся 93-й год, 75-я гадавіна БНР, калі было ўрачыстае пасяджэнне ў філармоніі, прысутнічаў старшыня Верховнага Сада Шушкевіч, Васіль Быкаў быў данчык, адкрываў тады вось гэта. І гэта было сапраўды, было вялікае шчасце. Вот. Але, вот, ведаеце, ну і потым, конечно, з прыходам Лукашэнкі гэтае свята было з дубінкамі. Я маю на ўвазе, што проста людзей, пачынаючы з 96-го года, калі першы раз просто жорстка сотні людзей збілі каля тэлецэнтру па камуністычнай вуліцы, гэта не абыходзілася без затрымання, не абыходзілася без рэпрэсій. Але вот вельмі важная такая асаблівасць. Вот калі тады на пачатку 90-х, нават у самыя такія залатыя гады адраджэння, ну, зараз яны нам здаюцца залатымі, яны, відаць, такімі і былі, тады нам здавалася, што гэтага яшчэ не хапае, што трэба яшчэ больш, што там нас прыціскаюць, тут нас прыціскаюць. Канешне, ну, з цягам часу гэта разумееш, што тое было залатое, так сказаць, все.
Так вось, тады гэта ўсё ж таки было свята для нацыянальна свядомай катэгорыі. Хай бы гэта былі дзесяткі тысяч. Сёння гэта ўжо робіцца святам для народа. Святам для народа. І гэта мае вельмі вялікае значэнне і ў гістарычным ракурсе, бо народ пачынае цікавіцца, пачынае ведаць сваю сапраўдную гісторыю, а не тую, якую ім уліваюць у вушы з афіцыйных тэлеканалаў і газет. А другое, што гэта пацвярджае гістарычную пераемнасць незалежнасці, што зусім не з неба звалілася на беларусаў незалежнасць, як гэта, на жаль, часам у нас кажуць, што гэта была вось тая катэгорыя, якую дамагаліся і дамагліся ўсё ж такі і ў 18-м годзе, і да гэтага Беларусь мела сваю дзяржаўнасць, якая сягае проста ў стагоддзі. Словам, мы народ з гісторыяй, з даўняй гісторыяй, і мы народ з традыцыямі дзяржаўнасці. Вось гэта важна. Спадар Сергей, але не зусім можа быць зразумела таксама шмат для каго, чаму ў 90-х годах Александр Лукашенко не перахапіў гэтае свята. Так звычайна робяць палітыкі. Яны падхопліваюць штосьці, што ўжо існуе, і пачынаюць карыстацца гэтым. Чаму ён гэтую павестку не выкарыстаў у сваіх мэтах тады? А ў 96-м пачалося вось гэтыя разгоны, і з таго часу гэтае свята ўвесь час, за малым выключэннем, калі было 100-годдзе БНР, адбываецца з нейкімі перашкодамі. Калі вы закранаеце менавіта 96-й год і вось першыя гады Лукашэнкі, это якраз другая палова 90-х гадоў, тут тлумачэнне вельмі проста. Ведаеце, вельмі многія учынкі Лукашэнкі здаюцца лагічнымі. Які сэнс выступаць супраць мовы народа, так? Які сэнс мяняць сімвалы? Які сэнс, перапісваць падручнікі? Просто нелагічна. Але калі прыгадаць і прыняць за аксіому, а зараз ужо з'явілася вельмі шмат сведчанняў і тых, хто быў з Лукашэнкам тады разам, таго, што Лукашенко ставіў сабе на мэце, як прыйшоў да ўладу Беларусі, Крэмль. Ён сказаў у 1994 годзе: «Беларусь для меня пройдзены этап, впереди Кремль». І вось калі ўявіць сабе, і гэта так, што вот тады ў 95-м, 6-м годзе, 7-м годзе ён імкнуўся атрымаць, як это называецца, шапку Мономаха, аб'яднаць Беларусь з Расіяй і тым самым прынесшы Расіі Беларусь на блюдечцы, так сказаць, прайсці ў Крэмль і прайсці на выбарах, замяніць Кволага Ельцына, а шансы у яго былі вельмі добры. Прыгадайце, як падтрымлівалі яго, скажам, нават губернатары расійскія ў чырвоным поясе. Ён зрабіў больш 30 паездак у рэгіёны Расіі, пакуль Ельцына яму не перакрыў гэта. Шансы у яго былі. Тады ўсё ставіцца на свае месцы. Навошта нейкая гісторыя, сапраўды нацыянальная гісторыя, навошта сцяг гістарычны, герб гістарычны, на народу, краіне, якую ты мусіш знішчыць як краіну, ператварыць у тэрыторыю іншай дзяржавы. Галоўная твоя мэта якраз такі тады, гэта вот просто зрабіць з беларусаў, калі не рускага чалавека адразу, то просто абсалютна нейтральнага, вынішчыць все. Таму гэта і робіцца. Чаму ён далей робіць і па сёння? Сёння гэта ўжо набыло, пра што все кажуць, адметнасць, канешне, і пратэсту, у тым ліку, і супраць яго, і яшчэ таму, што у яго сапраўды вот гэтая антынацыянальная палітыка. Ён уже нават гэта робіць не па інерцыі, таму што ён прызвычаіўся так рабіць. Я думаю, што ў яго і не было нічога беларускага ввогуле, ніколі. Як я яго памятаю як дэпутата, ён ніколі вот за 4 гады дэпутацтва, а потым 2 гады, калі ён быў прэзідэнтам, у сэнсе мы яшчэ былі дэпутатамі, ён быў прэзідэнтам, ён ніколі не сказаў ніводнага беларускага слова, акрамя як нешта цытаваў, альбо са здзеклівым, вот як ён гэта любіць гаварыць, кантэкстам ужываў беларускія словы. І, канешне, калі ўжо казаць так, то калі б гэтыя прапагандысты ягоныя былі б разумныя, яны б, канешне, перахапілі гэтую ініцыятыву. Казалі, што да, вось свой час там Ластовскі, Луцкевіч, іншыя, Захарка, Крычэвскі, яны стварылі БНР, потым, так атрымалася, так сказаць, гістарычна, потым была БССР, потым у 91-м годзе стварылі незалежную Беларусь, Александр Григорьевич быў тады
депутатам Верховного Совета. І вось сёння Александр Григорович працягвае гэтую традыцыю. Але для гэтага трэба два моманты, дзве ўмовы. Другая умова – трэба мець мазгі, але першая умова – трэба мець хаця б мінімальную нацыянальную свядомасць і хаця б мінімальны нацыянальны гонар. Ну, вось зараз кароткае паведамленне, таму што інфармацыі сапраўды вельмі мала з заблакавання інтэрнэту і сувязі ў Менску, але ад наша калегі, які ў сваім фейсбуку піша, што радыё Беларусь перарвало трансляцыю класічнай музыкі і міліцэйскі голас з бочкі абвяшчае пра негатыўныя наступствы непадпарадкавання супраціву і парушэння недатыкальнасці сотруднікаў. Таксама пра заклікі ў тэлеграмах парушаць парадак у горадні, на якія нельга паддавацца. Адчуванне такое, быццам дзесьці там за вакном будуюць барыкады, пераварочваюць бобікі і закідваюць камянямі худога лейтэнанціка ў трусіках. Гэта ўсё наш калега піша. Вось такая сітуацыя, як быццам... Агенцтва тэленавінаў таксама ўжо ад самай раніцы паведамляла і папярэджвала пра наступствы ва ўдзелу ў акцыі пратэсту. Як быццам нейкія паветраныя налёты, бамбаванні, Беларусь у цэнтры нейкага ўзброенага канфлікту знаходзіцца. Спадар Сергей, яшчэ адзін момант, які таксама можа быць малавядомым для некаторых, можа, малодшага пакалення нашых гледачоў, пра тое, што калісьці рада вось БНР у выгнанні думала аб тым, каб перадаць свае паўнамоцтвы новаму кіраўніцтву Беларусі. Я ведаю, што гэтага не адбылося. Можаце крышачку пра гэта распавесці, чаму гэта не адбылося і пры якіх умовах рада БНР аддала б свой такі мандат, можна, пераемнасці, які больш за 100 гадоў ужо мае новаму ўраду. Бо у суседніх краінах, толькі рэмарку зраблю, у якіх таксама былі ўрады ў выгнанні, яны даўно гэта ў 90-х ужо зрабілі. Так, я только крыху скорректую то, что вы сказали. Рада БНР не думала передать свои полномочия, а в свой час, это 92-93 год, тогочасный министр замежных справ Петро Кравченко, не самый горший из усіх, так сказать, министров, якія Беларусь имела, маю на увазе замежных справ за свою историю, але вот ён настойліва прапановывал дзеячам дыаспоры, якую, так сказать, аб'ядновая Рада БНР и Раде БНР, каб Рада БНР склала свои паўнамоцтвы перад Кебічам. Маецца на увазе перад урадам Кебіча. Петр Кузьміч Кравченко был близкий до Кебіча, тому тут все было логично. Тем больше, что, как вы правильно зауважили, скажем, вось Украина в 92-м годзе, Украинская Рада склала свои паўнамоцтвы на урачыстым паседжанні перад новообраным президентом Кравчуком и Верховной Радой, бо вот ужо, потым я сустракаўся ў 96-м годзе і пазней з дзеячамі дыаспоры украинской, с теми, кто был в Раде, вот яны казали, нам здавалося, что вот все уже, так сказать, вот Украина стала незалежной, уже идзе на шляху демократии, наша функция вот перахоўваць гэтую ідэю незалежности, скажем так, легитимность идеи незалежности, что вот зараз выконвае Рада БНР, таксама гістарычнай легитимности, яна уже, маўляў, вычарпаная. И такие же аргументы, в принципе, приводили и беларускія ўлады да Рады. Сапраўды гэта абмяркоўвалася. Это, паколькі такая прапанова поступила, то, конечно, у Раде БНР яна абмяркоўвалася, але вырашылі, што гэта яшчэ рана рабіць, што няма незваротнасці незалежнасці Беларусі і незваротнасці дэмакратычнага выбару, што аказалася абсалютна праўдай, абсалютнай ісцінай, таму што наступныя падзеі, 94 год, абранне Лукашэнкі на гэтую пасаду, а далей вот гэтыя ягоныя тытанічныя высілкі па ліквідацыі беларускай незалежнасці, па аб'яднанні з Расіяй. Ён не здаў незалежнасць толькі таму, што не меў поўных гарантый атрымаць шапку Мономаха, інакш бы ён здаў бы яе імгненна. Між іншым, я перакананы, што ён і сёння б так зрабіў. Дык вось, Рада БНР тады гэта не зрабіла, і правільна, што яна гэтага не зрабіла. Пры якіх умовах, я ўжо назваў умовы. Гэта незваротнасць, это правядзенне свабодных дэмакратычных выбараў, абранне дэмакратычнага кіраўніцтва, якое будзе выспавядаць ідэі беларускіх нацыянальных каштоўнасцяў найперш таксама і, безумоўна, дэмакратыі, правоў чалавека,
Калі вось Рада БНР убачыць, што все, гэта ўжо усталявалася і гэта ўжо мае абсалютна незваротны характар, што гэта адпавядае цалкам інтарэсам грамадства, тады, канешне, Рада БНР, завяршыўшы сваю гістарычную місію, зробіць тое, што ў 92-м годзе зрабіла Рада Украінскай Народнай Рэспублікі. Ну вось будзем усе спадзявацца, што гэты дзень наступіць як мага хутчэй і што беларусы дачакаюцца таго моманту, калі і у нас гэтая гістарычная падзея адбудзецца і Беларусь 1918 вось гэтая пераемнасць той улады 1918 года аб'яднаецца з той уладай, якая будзе знаходзіцца ў Менску. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Яшчэ раз нагадаем гледачам нашым Сергей Навумчык, намеснік старшыні Рады БНР, таксама палітык і публіцыст, быў нашым спадарства госцем. Усяго вам добрага яшчэ раз са святам. Вам всего добрага і жыве Беларусь. Жыве вечна. Ну вось сёння у нас з намі ўсе развітваюцца госці, так